Два чалавекі сталі ахвярамі вады за мінулыя выхадныя на Магілёўшчыне. Усяго з пачатку купальнага сезона патанулі 6 чалавек. Як кажуць супрацоўнікі МНС, большая колькасць трагедыі адбылася з-за парушэнняў правілаў бяспекі. У вёсцы Мохравічы Бялынскага района ратавальнікі выцягнулі з вады труп жанчыны 1952 года нараджэння. Па факце патаплення раённы следчы камітэт праводзіць праверку і высвятляе акалічнасці трагедыі. Згодна папярэдняй інфармацыі спецыялістаў, напярэдадні трагедыі пенсіянерка адпачывала на беразе вадаёма са знаёмымі. Яшчэ адна трагедыя адбылася на вадзе ў Дрыбіні. Як паведаміў ратавальнікам мясцовы жыхар, калі ён прыйшоў на вадаём касіць траву, то ўбачыў на беразе чысці рэчы. Як аказалася, яны належалі мужчыне 1959 года нараджэння. Яго цела вадалазы паднялі з вады. Эксперты устанавливают точныя прычыны трагедыі. Но даже предварительно можно сказать, как развивались события. Это употребление алкоголя в местах отдыха у воды, элементарная бравада, желание похвастаться отличными физическими возможностями, то есть пренебрежение элементарными правилами безопасности. Супрацоўнікі Міністэрства па надзвычайных сітуацыях, таварыства ратавання на водах, Міністэрства адукацыі і міліцыі штодня праводзяць прафілактычныя рэйды ў месцах адпачынку на вадзе. Усё, каб папярэдзіць трагедыю. Спасатели предупреждают, купайтесь в специально отведенных для этого местах. Не употребляйте алкоголь во время отдыха у водоемов. Следите за детьми. Дети всегда должны быть в поле вашего зрения. Расскажите о правилах безопасности своим родственникам, своим друзьям. Обязательно проведите беседы с детьми. Если вы хотите получить более полную информацию, она размещена на сайте 112 Бай и в мобильном приложении МЧС Беларуси «Помощь рядом». Кажучы пра адпачынак на пляжах, спецыялісты раюць пільна сачыць за дзецьмі, купацца толькі ў спецыяльна адведзеных месцах і не заплываць за буйкі. Сергей Пеклін, Мікалай Собалеў, навіны рэгіёна.